Вось гэты бюст Ленина перед вами. Абсолютно унікальны. Не паводле сваіх мастацкіх вартасцяў, а паводле кантэксту, у якім ён існуе. А кантэкст троху вышэй. Троху вышэй і троху ў бок. А яшчэ недавно побач з Ленінам была дошка гонару. Ну, відаць, яе прыбралі, бо абсурд карцінкі быў відавочны. Я думаю, што вось гэта спалучэнне абсурднае сучасных высокамастацкіх муралаў на вуліцы Кастрычніцкай, колішняй Ніжнеляхаўскай і вось гэтага бюсту Леніна. Гэтае спалучэнне, в прынцыпе, сімвалізуе все тое, што сёння адбываецца ў Беларусі. З аднаго боку, 7 лістапада дзяржаўнае свята, сімволіка дзяржаўная падобная да савецкай рыторыка у дзяржаўных службоўцаў, пачынаючы ад начальніка краіны Александра Лукашэнкі і заканчиваючы дробнымі государевымі людзьмі. А з іншага боку, вось такі мурал. Ось. Гэта спадчына цэлага фестывалю муралаў у Беларусі. Іх насамрэч значна больш, не толькі на гэтай вуліцы. Вуліцу завуць Хіпстерштрассе. Тут багата барчыкаў, клубаў, вулічнай ежы. І некаторыя скептыкі кажуць, што камуністычныя ўлады стварылі, ну як камуністычныя, фармальна, па форме яны камуністычныя, дэ-факта в Беларусі дзяржаўны капіталізм. Дык вось, улады стварылі кшталту гета для моладзі 21 стагоддзя, а большасць краіны жыве пад знакам Леніна, месцамі ўжо нават і Сталіна, так падаецца. Тым не менш, гэтае так званае гета насамрэч павялічваецца з кожным днём, і мы з вами яшчэ пройдземся па некаторых месцах Менску, якія, в прынцыпе, цяжка адрозніць ад некаторых раёнаў Берліну, Парыжу ці Капенгагену.